Завяршальнае супрацьстаянне паміж камандамі Брэсцкай мытні і ўпраўлення ўнутраных спраў аблвыканкама паставіла не проста кропку, а выразны клішнік. Узровень эмоцый, якія разгарнуліся вакол гэтага матча, не выпадковы. Летась футбалісты абодвух падраздзяленняў ужо сустрэліся ў фінале. Тады пераможны вянец дастаўся праваахоўнікам. Сёлета камандзе Брэсцкай мытні ўдалося ўзяць рэванш, незважаючы на вялікае жаданне перамагчы, перавагу ў другой палове сустрэчы. Заменай брамніка на палявога гульца каманда УУС аблвыканкама гол гонару так і не забіла. У выніку 4-0. Команде УВД немножко в этот раз не повезло. В прошлом году они были чемпионами. Но что касается в целом команды, они играли по принципу «никогда не сдавайся», до последнего боролись. С учетом того, что у нас, конечно, в команде сейчас очень много травмированных игроков, на сегодняшний день это, скажем, 4 игрока основного состава, они не играли. Поэтому нам было тяжело. С учетом этого мы выбирали тактику. УВД играла в полном объеме, и в целом у них команда побыстрее чуть-чуть, поэтому, ну, мы играли исключительно от обороны. И знали, в общем, команда знала, что делать на финал. Выніковыя радкі табліцы спаборніцтваў размеркаваліся наступным чынам. Чэмпіёнства за Брэсцкай мытняй, сярэбраныя медалі атрымалі праваахоўнікі. На трэцяй прыступцы пераможнага п'едэсталу каманда Брэсцкага абласнога дэпартамента аховы.